Прывітанне, першы гікаўскі зноў у гэтай студыі віртуальнай. Вось Вадзімчыку таксама прывітанне, яго з Я намі яшчэ не і з намі той другі Віталь. Вось нехта у каментарах напісаў пра тое, што а ці Ціла? можна разгарнуць неяк Вадзіма, каб ён глядзеў тыпу атрымліваецца у мой бок і Не, разворачивай обратно. І так вось, калі вы глядзіце Мне не відэаверсію, з вамі гэта нічога для вас не зменіцца. Вось, таму што стабільна у гэтай меры фінансавы крызіс і першы гікаўскі, які калі-небудзь да выйдзе. Можете падтрымаць нас на патрыёне Віталя, на патрыёне Александра, можете яшчэ занесці на першы гікаўскі. Так. Ось, трэба яшчэ на кого-нибудь патрыён стварыць. У цябе ёсць абмежаваны патрыён? Не, але можна стварыць. Чаму, Можна. блядь, іншы можна, нам не, нельга? Туды контент трэба рабіць, атрымліваецца. Навошта? Ну ты просто за гэта На за Buy Me прыгожыя Coffee вочы. хай. На Buy Me Coffee, так. Слухай, так, трэба, слухайце, давай откроем гэты Buy Me Coffee. На кожнага, блядь. Зробім на частку для патрыёна Buy Me Coffee, зробім на асноўную частку Buy Me Coffee, потым зробім на тебе Buy Me Coffee і на мяне Buy Me Coffee. І памрэм просто ад арытміі. А калі ніхто не будзе закідваць грошы, то будзем ныць аб тым, што вы не падтрымліваеце беларускі контент. Ну так. Гэта ж херня тое, што скасавалі фінансаванне для Бля, я так і не паслухаў, я слухайце медыяжабу. Так, я таксама яшчэ не паслухаў гэты выпуск. Я апошні не паслухаў, бо яны на Івашкевич на Spotify яго не запампаваў. Вось. Так. А калі я прыйшоў, я такі: «А дзе?» Яны такі: «Няма». Ну дык Я такі: «Ну добра, тады памру». Як казаў вялікі ці вялікая фраза, якую ты цытуеш, і ты ўжо заебаў з ёй адказваць у каментарах у твиттары каму-небудзь, што няхай за прагляду зарабляюць. Вось. Не, так а што, ну, Мне ў гэтай якасці падабаецца наш YouTube, потому что у нас YouTube реально сапраўды час ад часу паходзіць на гетта. Таму што ты яго Маргіналы. адкрываеш, так, а там просто 200 праглядаў на роліку, 7 каментароў, вось, і гэты каментары: «Прадаю крэк». Чисто typical беларускі падкаст пра гульні, тэхналогіі, фільмы і ўсю хуйню. Вось што гэты тыдзень даволі шмат навінаў нам прынёс. Вось таму я думаю, што мы можам паціху пачынаць. Вось і Паціху. Так, з першай рубрыкі. Па-першае, на гэтым тыдні OpenAI выпусціла версію, якая называется O3 Mini High. Вось, і бля, конечно, з назвамі у іх як у Nintendo: New Nintendo 2DS XL. Ось, А гэта я не разумею, а чаму, ну, тыпу, О3, О1, якая, ну, тыпу, адкуль такі неймінг з'яўляецца? Я не ведаю, гэта, калі ласачка, не да нас. Вось існуе ая падкаст, вось туды можна прыйсці ў каментары і спытаць у Віці Барада, і у адкажы, калі Ці ласка. Барады, да, чаму яны так клічуцца, мы ў гэтым ніхуя не разумеем. Вось фішка у тым, што гэта аналітычная мадэль, якая мае доступ у інтэрнэт. Гэта першае, то бок яна можа там займацца факт-чэкінгам, збіраць дадзеныя нейкія. Як і Вось, да гэтага. аб'ядноўваць іх, і пры гэтым яна працуе больш-менш хутка, то бок там у мяне на складаную задачу, а у мяне тыпу задача была такая даволі ідыоцкая: быў маркетынгавы тэкст, які быў вельмі аграменны, і яго было трэба скараціць да нармальна скараціць да там Двух слоў. Не до двух слоў, да 300 слоў з 1500, каб ты разумеў. Вось, і нармальна праз тры ітэрацыі мы зрабілі тое, што мне дакладна было патрэбна. Вось. Яна умее наверх яшчэ і з малюнкамі працаваць, але пры гэтым вось дзікая хуйня ў тым, што туды нельга прыатачыць нейкія файлы, то бок нельга ёй там скарміць нешта. Вось я звычайна, калі раблю шоу-ноты зараз, я заходжу ў наш телеграм-канал і я экспартую просто у JS файл усе апошнія навіны там умоўна за 7-10 дзён. Вось, і было б ахуенна, калі б я ёй гэты JSON файл просто падсоўваю, і она мне з яе робіць шоу-ноты, але пакуль ніхера. Але ці што, Пачакай. можна просто скапіраваць усё, што ёсць унутры файла, і даслаць просто тэкстам ёй, нармальна. Давай я зраблю, як на мінулым падкасце про гэтага відэа, ну, тое, што мы абмяркоўвалі, што няма відэа ў Еўропе у чат GPT. Вось так, отрымі, нехай, карацей, бля, уяві сабе, што незручна, файлы нельга скармліваць ёй, пиздец, можа з'явіцца. Хто? Калі хто не зразумеў. Так, трэба растлумачыць жарт. Калі хто не зразумеў, бля, у мінулым падкасце я пачаў ныць аб тым, што няма відэаверсіі чата GPT, бо у Амерыцы ён ёсць, тыпу там урубаеш камеру, і ён все бачыць у тебе, а ў Еўропе няма. Як толькі мы скончылі гэты падкаст, праз гадзіны две гэтая абнова з'явілася ў Еўропе. Так, у гэты же Вось. вечар я просто заходжу, і оно такі ёсць. А ты ёй пакарыстаўся, хутчэй за ўсё, што скажаш? Я ёй не карыстаўся. А, ну я А, не, я ёй пакарыстаўся. карыстаўся, я пры дапамозе экран чыніў. Ну вось, для гэтага вельмі моцна дапамагае. Ці што, я яшчэ і калі ходзіш у краму, вось ты, магчыма, нашай беларускай частцы аўдыторыі гэта не зразумела, але калі ты жывеш у краіне, мову якой ты не ведаеш, ты прыходзіш у краму і ты арыентуешся на тое, Я тебе зараз так зацкуюць. Ой, бля. Ну ладно. Не, ну распавядай, распавядай, цябе ж, не мяне. Ну так, ты час ад часу тупіш, таму што, напрыклад, табе трэба там, не ведаю, віно табе трэба набыць, і трэба, каб яно было сухім, але там не напісана, напрыклад, dry wine, там напісана что-небудзь типа Жмоні, жмоні. «Ахтунг, ахтунг, спірдоль». Вось, і вельмі дапамагае. Вось таму. Там написано «Спирдали на Украину», блядь. Ці до Украіны. Вось, а што яшчэ здарылася? Здарылася тое, што сам Сэм Альтман, свяціла вось гэтага свету, прызнаў, што кампанія апынулася не на тым баку гісторыі. Але ён гэта кажа не пра тое, што зараз тварыцца з OpenAI, а тое, што мадэлька та не open-sourceная. Разглядаецца публікацыя частцы кода, вось, нейкіх вагаў і навуковых прац, але гэта не з'яўляецца прыярытэтам для кампаній. Вось гэтая навіна, першае, што ў мяне прыйшло ў галаву, гэта вось ілюстрацыя фразы «И рыбку съесть, и нахуй сесть». Вось, то бок ён такі Ну, Сэм Альтман любитель нахуй. Ну, добра. Так, ён такі: «Ну, можа, мы яе, канешне, і зробім open source, але гэта не наш прыярытэт». Вось таму. Але вось там DeepSeek ёсць. Так, вось, але вось там, ведаеце, міма часам наш O3 mini High усталяваў гістарычны мінімум па памылках, і у нас тыпу усяго 0,8% галюцынацый. Вось я про гэта крыху болей пачытаў, і там смысловых. Там просто фішка ў тым, что насамрэч ацэнка колькасці галюцынацый, яна праводзіцца у большасці сваёй іншай нейрасеткай. Вось, і тыпу там бывают такія моменты, что нават сама нейрасетка, якая правярае нейрасеть на галюцынацыі, сама пачынае галюцынировать. Вось, і там, короче, як напяргалі, павінен побач сядзець аператор. Гэта калі ты аб'ебашу драгсітара. Вось, ці ты сядзіш на гэтым, на пяргале, вось, каля машыны, і табе трэба націскаць одну кнопку, калі яна спыняецца. Вось прыблізна тое ж сам, такое галюцынацыя. Бля, так гэта ж моя праца. Ну дакладна. Вось. Ой, бля. І слухай, мне падаецца, яны зараз не будуць ніякага эпізоду рабіць. Ты шо, бля, ну ты шо, яны с LLM-кай праебаліся. Ну. Ну але слухай, DeepSeek, яны схлусілі, калі што, пра кошты распрацоўкі сваёй нейронкі. Ну то так. Бо яны вельмі моцна яго занізілі, вельмі моцна. Ну конечно, адзіная штука, калі сказаць, што ў цябе меней, гэта лепш, калі справа датычыцца грошай. DeepSeek набірае неверагодную папулярнасць, і яна набірае неверагодную папулярнасць нават там, дзе ты не думаў, што яна павінна набіраць неверагодную папулярнасць. Там, тыпу, там топ-1 аплікацыю ў амерыканскім App Store. Калі ведаеш, вось я там ёсць навіны про тое, что там DeepSeek — гэта топ-1 аплікацыя у расійскім App Store. Там зразумела, таму что расійцы нічога няма. Но они, тыпу, не могуць карыстацца сервісам ChatGPT, таму што ім трэба там в амерыканскі VPN, яшчэ нешта, там, дэмакратыя, можа быць, ці нешта такое. Вывести войска. Можа, да, тыпу, ну, навошта, калі існуе, да, існуе DeepSeek, навошта выводзіць? Ну дык вось. Блять, колькі нам прилетит? Пиздец. Нешта, блядь, спачатку самага пачалі накідваць такое сабе. Добра, тыпу, ведаеш, на усім вось гэтым параўнанні, тыпу, што адбываецца, Google, у якога слоган быў «Don't be evil», не будь злыднем, вось яны цяпер афіцыйна заб'ем. Да, яны цяпер афіцыйна пачалі распрацоўваць ваенныя і сачыльныя сістэмы з дапамогай ШІ. Вось кампанія у сваіх унутраных дакументах прыбрала абмежаванне на выкарыстанне AI у абарончай сферы. Вось таму мне здаецца, Google зараз, ведаеш, гэта USAID адключылі ад беларускіх медыа, але аддалі гэтыя грошы Гуглу на распрацоўку просто зброі военной. Make America. Ну так. Great again. Ну, слухай, памятаеш гэтую гісторыю аб тым, як пры тэсціроўке дрона з штучным інтэлектам дрон палічыў пункт кіравання ім нейкай, ну, тыпу, памылкай, бо яны перашкаджаюць выкананню яго плану, і ён просто расстраляў пункт кіравання ім? Бля, было б ахуенна, калі б взяли дрон шахед. Вось і дрон шахед падумаў: «Так я ж, блядь, нахуй оно мне, я жить хочу». І, ведаеш, ён просто съебаўся на Пальму де Майорку. Дрон сядзіць з гэтымі, з дзяўчынамі, побач кактэйлі, і такі: «В Не, дрон пизду». шахед, ён бы все равно выбухнуў. Что, яшчэ раз? Дрон шахед, ён бы все равно выбухнуў. Я же шахед. Ну так я кажу, что калі бы у яго Але ведаш, на тым пункце, дзе яго запускаюць так. Дык не даставайся ты ж нікому, сука. Вось. Таму вось так. Ілон Маск патрапіў на вокладку Time. Вось. І вокладка Time выглядае, тыпу, Ілон Маск сядзіць за прэзідэнцкім Прэзідэнцкім. сталом, у прэзідэнцкім крэсле, побач гэтыя сцягі ЗША стаяць. Вось я калі гэта запосціў першы гікаўскі, мяне адразу паправілі пра тое, што ён не можа стаць амерыканскім прэзідэнтам, таму што ён нарадзіўся не ў Амерыцы, а ён туды прыехаў і ў выніку атрымаў грамадзянства. Але Але яго дэпартуюць. Але так-то, ну, я не ведаю, можа, вы про такое не слыхали. Магчыма, час ад часу нехта перапісвае канстытуцыі. Вось. Час ад часу не за закону. Я у гэтым не ўпэўнены, я толькі чуў гэты чуткі, што падобныя абмежаванні могуць здымацца, калі ў цябе вельмі шмат улады. Вось зараз Маск, ён кантралюе амерыканскі дэпартамент, які, скарачэнне яго DOGE, тое ж самае, як і у яго всратай крыптавалюты. І гэты дэпартамент займаецца тым, што просто кашмарыць усіх, і тое, што зараз адбываецца з рознымі галінамі амерыканскай улады, гэта выглядае, ведаеш, як карпаратыўны рэйдерскі захоп. Таму што яны прыйшлі, вось, напрыклад, вось тое, што спынілася у беларускіх медыа, USAID, гэта чыста дзейнасць Ілона Маска, таму што DOGE прыйшлі у офісы. Вось яны забралі, ім не перадалі кантроль, а яны забралі кантроль над усёй справы вытворчасцю, у тым ліку электроннай. Вось яны адправілі усіх кіруючых, усе кіруючыя пасады у вакацыі, якія не аплачваюцца. Вось цалкам спынілі ўсю дзейнасць, і зараз вось там, напрыклад, адна з апошніх навін: яны у ФБР. Прыйшлі і ой, ФБР, у ЦРУ, прабачце. Вось, і у выніку скасавалі усе дамовы з новымі людзьмі, якія набіраліся ў ЦРУ, таму што яны павінны адпавядаць новаму інфармацыйнаму курсу Амерыкі. То бок, ну, тыпу, то я не ведаю, что, як гэта назваць. Ну вось, мы даволі блізка знаходзімся, ну, не мы, Амерыка даволі блізка знаходзіцца до таго, что Паша Лібер называў, гэта не лічбавая краіна, гэта ён распавядаў просто про тое, что хутка у нас, хутчэй за ўсё, будзе паспорт Гугла, паспорт Тэслы, паспорт Эпла і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, у прынцыпе, вось яно ўжо прыйшло ва ўладу, і нешта такое пачынаецца. Яно. Так, вось таму увесь гэты вельмі моцны ўплыў, вось ён, канешне, вельмі жорстка пужае. Таму что калі чалавек вар'ят, вельмі мала чаго разумеючы у палітыцы, ён прыходзіць і пачынае граміць, ну, паўнавартасныя, ведаеш, такія крылы галін улады, ён, ну, а яшчэ ён сядзіць на наркотыках, тыпу, і сябруе з Канье Уэстам, які учора сказаў, что адзін вусаты чалавек вельмі, вельмі добры і ён яму пакланяецца. Ты не глядзеў заявы Канье Уэста? Ён учора 6 гадзін запар просто хуярыў у твиттер твіты капсам. Вось, ён там пісаў на свае улюблённая тэма наконт таго, што ён нацыст, і гэта сапраўды так, что, тыпу, ну, короче, у чувака чарговая манія, дзед зноў не п'е таблеткі. Вось, ён жа адмовіўся ад тэрапіі каля 2 ці 3 год таму. Вось якраз вось важно. Ён ад яе адмовіўся, і з'явілася відэа, як яму смактаюць струк, калі ён плыве на гандоле у гэтым, боже мой, у Італіі. То прыблізна ў адзін і той же час. Що Apple вырашыла, что нам не трэба ваши танныя акуляры AR. Ты ведаеш, што мне адразу уявілася? Стаіць гэты Тим Кук з VR-ом, ты да нахуй, ну. Нам ваш VR нахуй не нужен. Жылі без яго. Вось, карацей, яны замест гэтага просто будуць засяроджаны на Vision Pro. Vision Pro нам трэба абавязкова за 3500 даляраў, чаму бы і не. Так, пры тым, што на ім зараз просто фізічна нехуй рабіць, тыпу, там няма ні аплікацыі, нічога, гэта просто iPad у вас на башке. YouTube можна паглядзець. YouTube можна паглядзець. Во, купил себе Oculus Quest 2 за, тыпу, за 170 еўра зараз і Я купіў себе телефон, ну, яго яшчэ і пазваніць можа. Ці пайшоў на 100 еўра накупіў сабе кніг на ўвесь год хопіць. А такая, а YouTube да чаго ён тут? Ну, так. Мае спрачанне на гэтым усё. Ну, можна біяграфіі нейкіх блогераў набыць. Я, наадварот, думаў наконт Эпла, што яны пайдуць у распрацоўку больш танных прадуктаў у сферы AR. Мне падаецца, што яны будуць просто намагацца зрабіць Vision Pro больш танным. Ці яны пайдуць на супрацоўніцтва з Мета. З Гуглом. Ну что, ну, Google вось недавно показаў Android XR, ці як он называется, короче, сістэма, якая працуе ў дадатковай рэальнасці. Android цалкам адаптаваны под вось усю гэтую рэальнасць змешаную, і яно вельмі моцна інтэрфейсамі нагадвае тое, што рабілі Apple. Гэта вельмі моцна не нагадвае тое, што рабіла Facebook вось у гэтым баку. Таму я хер ведаю. Ось у мяне ёсць сярод знаёмых людзі, якія набылі сабе там Oculus 3, Oculus Quest 3, і усе гульні ў дадатковай рэальнасці і там аплікацыю дадатковай рэальнасці — гэта прышпіл, каб пагуляцца 2-3 гадзіны. Гэта незручна насіць у сябе на галаве. Ну не, слухай, з Meta Quest 3 нашмат лепей, чым з Meta Quest 2. Ты там супакойна можаш там і две, і тры, і, ну, болей чым за 3 гадзіны ты ўсё роўна не пасядзіш у ім, ён просто разладуецца вельмі хутка. Я яшчэ раз скажу, что у мяне зараз спадзяванне ў гэтым плане толькі на Facebook, таму что у Facebook існуе Meta Quest 2, Meta Quest 3 і 3S. Гэта вельмі танныя платформы для распрацоўшчыкаў, каб там эксперыментаваць. Meta Quest 2, яны ж яны прыпынылі, стопнулі вытворчасць іх. Так, я ведаю, але ну, і зараз, наколькі я памятаю, я не пра тое, я прадаю трэцюю. Я пра тое, што ты індзі распрацоўшчык, у цябе ёсць нейкая ідэя, ты можаш пайсці сабе набыць Meta Quest 2, Meta Quest 3, 3S, усё што заўгодна, і пачаць распрацоўваць там, таму што гэта даволі танна, гэта не дэвкіт там умоўна эплоўскі нават. Вось ты набываеш сабе Vision Pro, гэта 3500 еўра. Вось за 3500 еўра ты можаш сабе, не ведаю, набыць MacBook для распрацоўкі і Meta Quest 3. Вось во, блядь. Таму уваход у распрацоўку для непасрэдных распрацоўшчыкаў, а большасць сервісаў такіх, яна з'яўляецца у большасці сваёй ад аматараў. Таму што калі ўспомніць там, не памят, блядь, не ведаю, Symbian ці Xbox, напрыклад. Вось Xbox 360 прошили б, з'явіўся фрыстайл, і на фрыстайле з'явіўся Макафу. Xbox Player. Вось і на Xbox гэты Xbox Player ператварыўся ў Kodi, самую бля, ахуенную медыастанцыю, якая толькі існуе для Бля, того, ну, каб гэта ўжо паглядзець трэба да фільмы. гомзіка ідці. Ну так. Короче, я на гэта ўсё гляджу так, што хутчэй за ўсё ўсё ж таки Мета, і яны вось зараз, у іх ёсць вось гэтыя даволі маленькія акуляры дадатковай рэальнасці, якія Пакуль па іх няма. словах каштуюць 10к еўра. Але Пакуль і няма. мне здаецца, што яны ўсё ж таки зразумеюць, як гэта зрабіць танней. Магчыма. Магчыма. Магчыма, і не. Вось сярод навінаў так, ведаеш, вельмі хутка праскальзнула тое, што Spotify стаў упершыню прыбытковым, а Што мяне здзівіла, дарэчы, бо я думаю, ён заўсёды Ён ніколі за не быў. подписок. Spotify, фішку ў тым, што ён жа з'явіўся першапачаткова як амаль пірацкі сервіс, які просто нагнуў усіх дыстрыб'ютараў тым, што у нас усё роўна будуць слухаць музыку людзі, таму прыходзьце і Скажыце размяшчайце. гэта літоўцам. Ну не, слухай, ты зараз нашмат усё лепей нібыта, чым там умоўна 2 гады таму. Тыпу, больш людзей пачало карыстацца Spotify праз тое, што мясцовыя аператары, калі ты набываеш у іх просто пакеты, яны табе дадаюць Spotify як подписку просто. Дядька, Калі 2 гады таму. Што Калі ты пачаў карыстацца Spotify? Я пачаў скарыстацца Spotify 2018, мне здаецца, а да Spotify я карыстаўся Яндекс Музыкай. Вінампам. Не, Вінамп гэта реально давно было, реально давно. Ну вось, а ў Літву Spotify у 2013 прыйшоў. Я апошні раз спампоўваў флакі музыкі для того, каб записывать іх на японскія Гэта кассеткі. польская зупа. Что? Польская зупа. Что польская зупа? Флякі. А, бля. Жарт для польска-беларускай часткі аўдыторыі. Так, вось флакі гэтага ўсяго я записываў на касеты, і не тое каб я вось непасрэдна гэтыя флакі слухаю, я потым слухаў хутчэй касеты просто на гэтых вось, на розную вось такую хуйне, якую можна з сабой насіць. Вось, таму што дома можна было яшчэ больш раз'ебна гэта ўсё паслухаць. Таму вось неяк так. Нечакана. Ну да, але слухай, калі паглядзець, вось у іх же доход агульны за 24 год склаў 13,2 мільярды, а прыбытак пры гэтым гэта 166 мільёнаў. Выкінь заробкі, выкінь арэнды офісаў і ўсяго гэтага гаўна, вось не так то і шмат яны зарабілі, каб сабе пакласці ў карман. Топ-менеджмент у Spotify, хутчэй за ўсё, яны 100% доларавыя мільянеры, але пры гэтым А я не а дагэтуль яны ў ноль працавалі? Яны дагэтуль у мінус працавалі. Так а як Усё яны жыццё. заробкі плацілі? Ну, яны ж атрымлівалі, ну, тыпу, па-першае, у іх былі інвестары, вось, якія укладаліся ў гэта ўсё. А то тут же тэма якая, што сервіс, які непрыбытковы доўгі час, ён хутчэй за ўсё непрыбытковы праз тое, што яны там, напрыклад, робяць вельмі танную подписку, каб вельмі шмат народу прыйшло, і умоўна ў Spotify у іх з'явіліся любімыя плейлісты, любімыя выканаўцы, за якімі яны сачаць, і гэтак далее, і гэтак далее. Гэта эфект Убера. Убер быў пиздос якім танным. І яны давалі нармальны працэнт, даволі вялікі першапачаткова для кіроўцаў, якія ў ім працуюць. Але як толькі яны захапілі рынок, яны спачатку паднялі кошт для звычайных людзей, а пасля гэтага яны яшчэ і абрэзалі тыя заробкі, якія яны выплачвалі кіроўцам. І кіроўцы там таго ж самага Убера, Болта, яны зараз працуюць за вельмі нізкі працэнт. Пры гэтым вы сервісу плаціце рэальна шмат грошай. Ты, ну, вспомни просто апошнюю поездку на таксі, колькі ты за яе аддаў? 10 евро. 10 евро. А колькі ты за яе аддаваў, калі прыехаў у Вільню? 9. Просто разъебал. Не, у мяне самы вось звычайны шлях — это на працу паехаць, потому что вось я прыязджаю на працу, калі я там прачнуўся даволі позна, пакуль там расхістаўся, пакуль папіў кавы, я ўжо, напрыклад, спыняюся, я выкліківаю сабе таксоўку. Раней она мне каштавала у час пік 6,5 еўра, зараз в гэты же самы час яна можа супакойна каштаваць 12. Струк ведаю. Адзін і той же час. І тады я таксама ездзіў по падвышанаму тарыфу. Таму калісьці, да, калісьці тут у Вільні была танная таксоўка, калісьці, але пра гэта можна забыць. Дарэчы, у Вільні ёсць такі сервіс Форус, які альтэрнатыва Болту. Вось, і Я яго неяк усталёўваў, але потым выдаліў. Ну, там такая сістэма, что тыпу ты показываешь, ну, ты пишешь, за колькі грошай ты хочаш, каб цябе давезлі, і кіроўца Аукцыон. Так, і кіроўца можа згадзіцца ці можа прапанаваць сваю суму, і вы з ім можете дамовіцца. Таму хер яго ведае, вось. Гэта як быў у Амерыцы, мне падаецца, адна мацоўня, яны перад Новым годам знізілі кошты на абанементы на там 70 адсотак, і ў іх набылі гэтыя абанементы больш за 1000 чалавек. Але прыкол у тым, што гэтыя 1000 чалавек туды не ходзіць. Да, слухай, гэта Яны зарабілі вельмі шмат на гэтым, прычым гэта была подписка. Тут таксама такое ж. Так. Ты ж по подпісцы хутчэй за ўсё Так. ходзіш у залю. Наколькі ты браў, на год там мінімум ты яе У мяне афармляеш? мінімум на год, так. Ну вось таму, а калі ты вырашыш не хадзіць ці не Я плаціць? могу сказаць ім об адмене подписки за 30 дзён. Вось. То бок гэта літаральна прапісана ў правілах, тое, што калі я хочу прыпыніць дзеянне подписки, я просто пишу ім за 30 дзён, кажу: «Так і так, вось з такога-то я перастаю хадзіць». Яны такія: «Добра, ось адмяняем вашу подписку». Бо, напрыклад, я глядзеў водгукі на Google карацей, мапах. Ну так, і большая частка вось адзнак нізкіх, тыпу там 2-3 единица, за тое, что я оплаціў месяц, прахадзіў месяц, перастаў хадзіць, а ў мяне праз месяц яшчэ патрабавалі зняць. Ну так. Типа, что гэта за гаўно? А там тыпу літаральна ў правілах прапісана, что вось у вас подписка ідзе на год, вы павінны плаціць кожны Але ўсё роўна гэта, ведаеш, такі петушиная херня, як по мне, тому что, ну, все равно заганяешь людзей у кабалу, потому Але что хто табе перашкаджае напісаць ім? Ну слухай, а хто перашкаджае Spotify, напрыклад, у дамову заключыць тое, што калі вы з намі заключаецеся, то мінімум на год, а каб вось перад тым, як скасаваць подпіску, табе трэба за 30 дзён напісаць на спецыйную пошту? Не, давай, хуйню не неси. Тыпу, гэта у цябе працуе толькі ў адзін бок. Вось, ніякі сервіс не павінен Стрэлачка не браць табе паварачваецца. плату і заганяць цябе ў кабалу на год. Па-першае, нам хапае банкаў, давайте вось так глядзець, тыпу ёсць растэрміноўкі, крэдыты, вось усё гэтае вось для дарослых. А у астатняе, я калі хачу хадзіць у мацоўню, я не хочу думаць про тое, что калі праз месяц у мяне можа нешта змяніцца, а у мяне можа нешта змяніцца, не ведаю, з працы зволяць, блядь, машина саб'е, забухаю, да, блядь, усё что заўгодна, я не хочу думаць про тое, что я буду павінен тарчаць камусьці грошай. Гэта ненармальна. Не, ты можаш набываць без гэтага, без гадавога абанементу можна набываць на месяц, але ён Так, крыху больш даражэйшы. Так, на 50 адсотак. Ну слухай, калі А час ад часу і на 100 адсотак. Ну вось я плачу 22 евро на месяц, а на месяц звычайны каштуе 34, мне падаецца. 50 адсотак атрымліваецца. Бля, да ты на сигареты больш марнуеш на месяц. Не, я марную 10 на, можа, каля 10 еўра одна банка жыжы. Жыжа зараз не каштуе 10 евро ў Вільні, блядь, дядька. Жыжа зараз каштуе 10 еўра, калі ты яе набываеш у вейпшопе, а калі ты набываеш яе ў звычайнай краме, яна каштуе 15 еўра. 15 евро за жыжу, охуеть. За 10 миллилитров. Дзе мы спыніліся, я не разумею. Мы дзесьці не туда павярнулі, не туды мы з'язджалі. Ну вось. Вось. Па адчуваннях зараз па коштам у Вільні, я не ведаю, як у вас, у мяне просто, тыпу, не здаецца, усе рахункі выраслі на 50%. Для мяне нічога не змянілася. Ну, можа, я прыхерыў, можа, для мяне нешта такое. Апошняя тэхналагічная навіна у нас на сёння — гэта пра тое, што Nintendo не дапусціць дэфіцыту Nintendo Switch 2. Вось, кампанія абяцае, што новыя кансолі будуць у дастатковай колькасці, каб пазбегнуць спекулянтаў. Але мы ведаем, як гэта працуе ў Nintendo. Хутчэй за ўсё, ніхера такога не будзе, і першыя там, умоўна, 2, 3, 4 месяцы мы будзем бачыць другія свічы на eBay за 1500 еўра, таму што іх нідзе не будзе прадавацца. Ну, яны ж кажуць то, што яны рыхтуюць 20 мільёнаў. Ну, так же сама казалі пра PlayStation 5, так же сама казалі пра Xbox. Вось, дарэчы, з Xbox, як мне здаецца, праблем не было. Вось Xbox заўжды прадаваўся нормально, просто никому на халеру не быў патрэбны той момант. Ну, не ведаю, слухай, у мяне ёсць нейкі такі давер да вялікай Н. Не ведаю. Зараз давяраць тэхналагічнай кампаніі з якой-небудзь галіны, гэта мне з назвай Nintendo. Ну, слухай, ладно, да, Nintendo за 1838 года працуе, таму здаецца, ўсё ж таки можа быць. Ну, ці што яны могуць табе зрабіць пачынка аўтамат у выглядзе Nintendo Switch 2. Вось. Бля, яны просто тебе з картона нешта зробяць, такі: на. На, трымай. Трымай. Лабо. Гэта картон. Так. Ты задаволены? Про Nintendo Switch ўсё, што хацеў сказаць, сказаў, таму чакаем. Слухайте, давайте, пакуль яны вось перад тым, что скажуць, что вось мы забяспечым 20 мільёнаў штук, вось, давайте мы просто подумаем про тое, что Nintendo яшчэ не показала нормально ніводнай гульні для Nintendo Switch 2. Вы спачатку покажите, нахуя мне яе набываць на старце. Ну, слухай, яны ж зараз ездзяць з гэтымі канферэнцыямі. Так. Можа, яны там нешта і паказваюць, табе просто не распавядаюць. Закрытая. Не, я маю на увазе, я пакупнік, не тыя, каму яны паказваюць, яны не пакупнікі. Ты яны пакупнік, блядь, ты збіраешься набываць праз год на зніжкі. Яшчэ раз скажу, мне не показалі нічога такога на Дядька, дадзены момант. Тыя, хто на каго разлічаны гэтыя продажы Я кансолю, зразумеў. яны уже сядзяць, блядь, з мышкай на кнопке, блядь, замовіць. Думаешь? Я ўпэўнены ў гэтым. Бля, ну ладно, паглядзім. Мне трэба, каб мне показалі гульні, мне трэба паказаць, каб показалі яны. Вось, дарэчы, там же даўно-даўно сплыў быў збег з гэтых, боже, ну, як она называется, быў збег пра тое, што яны выкарыстоўваюць тэхналогію мышкі ў адным з джойконаў. То бок ты, тыпу, отсоединяешь джойкон, ставишь яго просто на стол, і там, паколькі есть лазер, ты можешь клікаць і, тыпу, абіраць. Ну, тыпу, вось такая абрэзаная мышка будзе. Вось, калі ласачку, можна вось болей такіх рэчэй. Вось мы ведаем, што гэтая тэхналогіі прысутнічае на дадзены момант у свічы, але мы пры гэтым не ведаем, нахера яна. Мы ведаем, што ў Бля, ну док-станцыі так. будзе ўбудаваны нейкі умоўны там даволі лёгкі Android, каб глядзець ютубы, глядзець Netflix, але пры гэтым не ўстаўляць свіч у станцыю. Вось. Зручна. Калі ласачка, можна мне вось крыху больш пра гэта, пра экасістэму можна? Ці мне можна, калі ласка, распавесці? Вы хутчэй за ўсё будете запускаць нейкі падпісачны сервіс, вот што будзе у ім? Таму што вось там Онлайн. Nintendo Switch Online, ён нахуй не патрэбны, акрамя онлайну. Тыпу, вось у Animal Crossing пабегаць, так, але вось тое, што вы да яго дадаеце там рэтра-гульні, ўсё вось гэта, я разумею, у гэтага ёсць аўдыторыя, але гэта цалкам не для мяне. Вось мне прасцей не набываць онлайн на Nintendo Switch, як і подпіску і Game Pass. Ты за Game Pass зараз плаціш? Пакуль што не. Я чакаю, пакуль выйдзе гэты Kingdom Come 2 у геймпасе. Avowed. Avowed. Ну так. Вось, на Там, Avowed, дарэчы, магчыма, Microsoft набуду. крыху гэта вырашыла, што тое ж самае рабіць, што яны рабілі з астатнімі сваімі эксклюзівамі, то бок не даваць на іх рэкламу ніякай. Вось трэба нешта вырашаць, і рэклама Avowed зараз пачалася круціцца. Я быў у Топа-цэнтрасе, і ў Топа-цэнтрасе на тэлевізарах Samsung, якія просто падлучаны, ведаеш, да вось дэма гэтага рэжыму у краме, вось яны круцяць трэйлеры Avowed. Нечакана. І там напісана, што тыпу даступны ў Game Pass. Вось таму, магчыма, яны замаўлялі і на Таймскверы рэкламу і гэтак далее, і гэтак далее. Але саміх Xboxаў у Топа-цэнтрасе няма. Ну, наконт гэтага я не ведаю. Я ведаю, што я просто здзівіўся, пайшоў гугліць і ў выніку прачытаў пра тое, што яны заключылі дамову з Самсунгам, і вось зараз праз сервісы Самсунга паказваюць гэтую рэкламу. Таму у гэтым плане яны маладцы. Вось на гэтым тыдні EA выпусціла рэ-рэлізы Sims 1 і Sims 2. Нечакана, мы не так давно даведаліся, што ў гэтай гульні ёсць сюжэт. У іх лор там нейкі. Так, і там тыпу там прям Twin Peaks. Калі цікава, можете пачытаць у нашым канале у каментарах там дзесьці. Вось. Поспехаў знайсці. Так, вось выпускалі з усімі 300 ці 300 DLC, якія існуюць для гэтых гулень. Вось, але, ну, тыпу, EA не была б EA, калі б яны не абасраліся і гульні ўвогуле запускаліся. Вось тебе просто вось 25 год сэры тваіх гульняў, а ты настолькі на отъебись гэта ўсё. Так, гэта, канешне, маленькая інды-кампанія. Маленькая інды-кампанія EA. Гульні нахер вылетаюць, інтэрфейс нахер паламаны, кат-сцэны нахер адсутнічаюць. Там вся будова просто знікае ў один момант. Так, ну, так, і праблемы з сейвамі, праблемы з загрузкамі сейваў, праблемы з тым, што ў цябе просто знікае прагрэс, і гэтак далее, і гэтак далей. Вось таму, калі вы хацелі пагуляць у The Sims 1 і 2, то лепей гэта, калі ласачка, на торрент з памповым гэта. Не, блядь, чакайце, і ды і ўсё. Я не ведаю, Магчыма, калі яны гэта выправяць, калі яны просто не заб'юць на гэта. Што EA, што Ubisoft, гэта вось у мяне. Ай, ну бля, ну ты просто один труп, а другі старык. Ну так, ну гэта вось калі я чытаю навіны про тое, што EA зарабіла нешта ці Ubisoft зрабіла нешта, я далей, блядь, чакаю, што они дзесьці абасраліся, і мне ўжо няма ніякіх вось спадзяванняў на тое, што яны кампаніі нешта робяць. Цалкам згубілі свой крэдыт даверы. Ну так, street credibility на нуле. Вось літаральна тое, что ты кажаш, гэта вось там тыпу Ubisoft, яны вось зараз там з Assassin's Creed Shadows працуюць, і у іх ідзе маркетынгавая кампанія, дзе яны паказваюць і геймплейныя механікі, і не геймплейныя механікі. Вось яны там вырашылі, што самае што найлепшае, што можна паказаць у гульні, там тыпу не цепочку сайд-квестаў, нейкія механікі, не нейкія кінематаграфічны трэйлеры, кінематаграфічная нахер нікому зараз не патрэбныя. Вось яны вырашылі дадаць жанчыну сумаістку у гульне, якая, яны кажуць, што яна Японію. Так, што яна тыпу рэалістычная у плане гісторыі, а нават зараз жанчыны не могуць быць сумаісткамі. Вось. Дарэчы, хто Пиздец, чаму жанчына не можа быць сумаісткай? Таму што у японскай рэлігіі жанчына — гэта нечысты. А, ну, як у большасці рэлігіі гэта ўсё. Так, гэта не таго, што мы сексісты, гэта вось у іх вось так вось спакон векоў. Так, таму гэта ўвогуле не павінны існаваць. Нават быў выпадак, калі сумаісту стала дрэнна, ён упаў, жанчына медык забегла у кола гэта сумаісцкае, яе адтуль прагналі і пасыпалі кола соллю. Так, ну, гэта вось было там літаральна ў 17 годзе ці. Ну, тады ведаеш, што з гэтай кропкі зору атрымліваецца, Ubisoft малайцы, яны забілі на тое, што жанчына не можа быць сумаісткай, і зрабілі жанчыну сумаістку. Дзядзька, праблема ў тым, што Ubisoft абасраліся з тым, калі яны толькі пачыналі гэтую сваю рэкламную кампанію, яны крычалі з усіх уцягоў, што у нас працуюць гісторыкі па Японіі. Ты гісторыкі па Японіі, якія самі пісалі артыкулы на гэты, божух, на Вікіпедыі і па гэтым жа артыкулам пасля асноўвалі лор гульні. Так, і на дадзены момант гэтага японца Ясукі, ну, японца, таго самага чарнашкурага самурая, пра якога спачатку яны планавалі зрабіць гульню, ёсць чуткі, што яны пакрысе выразаюць кантэнт з ім і больш будзе уплыў на жанчыну, вось гэтую ніндзя. Але ў той жа момант жанчына ніндзя ў Японіі феадальнай не спрэчна. Карач, Дэніэля Вавры на іх няма. А яны абасруцца, я ўпэўнены на 100%. Ну, слухай, мне, магчыма, ім крыху палегчае у тым плане, што зараз жа буйныя кампаніі вось скасоўваюць усе свае праграмы падтрымкі гендернага равенства і гэтак далее, гэтак. А як гэта тычыцца да гісторыі Японіі у гульнях Ubisoft? Ну так. Ну, кароч, я не ведаю, праблема не ў тым, што гэта павестачка, праблема не ў тым, што Да не, гэта не умоўная павестачка. Я не кажу аб тым, што вось паглядзіце, яны напіхалі туды мільёны гендеру, моцных жанчын. Не, яны просто не праблема, з тым, што яны просто не паважаюць іншую культуру. Вось і ўсё. Гэта просто цалкам непавага да іншай культуры. Ну, хаця, ведаеш, там нейкі чувак, амерыканскі блогер, паехаў у Японію і пачаў да людзей падходзіць і паказваць трэйлеры гэтай гульні, і ў выніку усе японцы сказалі, што ім похер, што гэта ніякая не культурная апрапрыяцыя, што і Ай, ну, да, ну, дядька, так, зразумела, але ж Кароч, мне здаецца, гэта скандалы, яны існуюць толькі ў інтэрнэціку просто. Хутчэй за ўсё так, але гэтыя людзі ў інтэрнэціку і робяць продажы. Так, ну окей. Гэта як, ведаеш, было відэа, дзе чувак у мексіканскім касцюме, у самбрэра, у гэтай вось іх накідкі, падыходзіць да амерыканца, тыпу: «Як табе мой нарад?» І пры гэтым, ну, ён амерыканцы, і амерыканцы такія: «Бля, ну гэта не павага, то-то, то-то, тыпу, гэта непрыемна, тебе б забілі». Ён такі: «Ну добра». Ён ідзе ў мексіканскі раён у гэтым же, тыпу, касцюме. Вось, і ён пытае у мексіканца, тыпу: «Як і вам?» І ён такі: «Бля, прышпільна, тыпу, заебись, падабаецца». Вось, магчыма, ну не, тут ужо нават японцы апурыліся. Окей, так, ну добра. Я не ведаю, что, ну, тыпу, нехта гуляе ў Assassin's Creed, нехта набывае. Гуляюць людзі, гуляюць. Тады добра, калі ім гэта прыносіць фан, калі ласка. Усё ж таки у гульне павінна быць галоўна гульня, тыпу, каб у яе было цікава гуляць. Ой, ты гэта на каго націкаеш? Пакуль я не бачу Assassin's Creed нічога таго, чтобы мяне прымусіла яго набыць. Таму дзякуй, але не. Obsidian. Вось, Obsidian вярнула галоўнага сцэнарыста Fallout New Vegas. Джон Гонзалес зноў будзе працаваць у кампаніі. Вось, дае надзею на зноў добрыя і нармальныя квесты, а не на 3000 радкоў, як гэта было зроблена ў Pillars of Eternity на один квест. Вось, плюс Avowed выходзіць вельмі хутка, і, магчыма, Obsidian — гэта будучая зорка майкрасофтаўскіх гулень, калі Avowed сапраўды гэта нешта прышпільнае і гэтак далей, гэтак далей. Калі памятаеш, у Avowed даже быў скандал наконт, таксама павестачны скандал, і іх там таксама адмянялі, але ў выніку хер яго ведае. Для мяне галоўнае, каб Avowed не была фэнтэзійнай. Вось памятаеш, яны выпускалі, як она клічецца, божух, на Про космос? Так. Outlords? Ой, The Outer Worlds? Да, The Outer Worlds. Вот мне галоўнае, каб гэта не быў просто The Outer Worlds, які, ну, реально, ну, для мяне максімальна не цікавы быў у свой. Спрэчна. Але магчыма, мне просто, ну, тыпу, The Outer Worlds мне спадабаўся. Окей, калі Ну, мне і так, то шутэры падабаюцца, тыпу, калі яны нармалёвыя. Вось, плюс яшчэ з элементамі нейкімі такого цікавага РПГ, плюс гэты увесь гумар. Але ж Avowed, ён будзе крыху больш сур'ёзным, як Ну мне да, ён падаецца. просто у сусвеце Pillars of Ён у сусвеце. Eternity. Так. Таму там, конечно, больш эпіка і хуё маё, вось, як кажуць. Я чакаю ад гэтага, ведаеш, як Skyrim у свеце Pillars of Eternity, але усе, хто кажуць, хто гулялі ў гэту гульню, кажуць, што гэта максімальна не The Elder Scrolls, гэта вось хутчэй гэта The Outer Worlds у фэнтэзійным сеттингу. Але, можа быць, мне не зашоў Outer Worlds праз сеттинг. Магчыма. Таму я спадзяюся, што я пагуляю. Ну, я не ведаю, ну Вось. вось я калі глядзеў агляды людзей, якія пагулялі некаторы час, яны казалі, што, бля, гэта добра, гэта дастаткова гэта, ну, тыпу, гэта не журналісты IGN, якія такія: «Бля, грошы занеслі, гульня 10 з 10». Вось, а гэта вось, напрыклад, той же самы, я не памятаю дакладна, як яго завуць, але гэта украінскі блогер. Вось, ён гуляў, і ён казаў, тыпу, прышпільна, прышпільна. Вось. Ну окей, короче, чакаем. Паглядзець. Трэба паглядзець, калі ён выходзіць. Мне падаецца, 24 гэтага месяца. 18 студзеня. А. О, 18 Амаль. лютага, амаль праз 10 дзён выходзіць. Слухай, ну окей, я набуду сабе геймпас зарадзе гэтага. А я не, я пачакаю. А, ну ці так, Заробку. ці так, я просто пачакаю, пакуль з'явяцца агляды на яе нейкія. Мне Capcom. геймпас трэба па іншай прычыне. Па-першае, скончыць Сталкер другога. Вось, бо я такі, ці я чакаю, пакуль будзе якая зніжка на Сталкера. Вось, і набыць, бо набываць гульню, якую я прайшоў на палову, мне падаецца, за поўны кошт, мне неяк уже, тыпу, вось, таму пачакаю ці зніжкі, ці набуду просто геймпас, калі выйдзе Avowed, і прайду нарэшце Сталкера, магчыма, нават пастрымлю, а потым буду гуляць у Avowed. Ну так. Вось неяк так. Я не ведаю, я хочу нейкую гульню, якая мяне зноў зацягне. Я сумую по такім гульням. Я Мне таксама, апошні- я вось зараз займаюся тым, што шукаю яе. Вось я зараз Ай, ну слухай, праблема ж у тым, што калі ты будешь шмат у гаўне яком лазіць, ты ж просто выгарыш. Я думаў, што я хачу паглядзець які-небудзь прышпільны там, можа, індзі проект, ведаеш, там на кшталт Балатра ці нешта вось такое. Таму я вось А я думаю, хочу паглядзець Дам дадам. Дам дадам. Гэта анімэ. А. Вось, якое стало, яно, тыпу, вельмі мега супер паспяховае ў 2024 годзе, але і наколькі я памятаю, магчыма, яны ўжо гэта выправілі, на Анібелі ёсць пакуль толькі субтытры. Ну, так з субтытрамі таксама можна паглядзець. Цяцька, Я ну не пакутую. на маім тэлевізары глядзець субтытрамі А, ну гэта так. пакуты. Вось. Таму я чакаю, ці пакуль на Анібелі пачне выходзіць агучка, ці я просто гляджу, які гэты украінскі дубляж. Вось, і буду глядзець просто на украінском. Ну так. Вось неяк так. Тут яшчэ так, ведаеш, праскочыла, Microsoft Game Pass, ён даражае. Вось, таму што ў тых рэгіёнах, дзе праз які можа было раней набыць, там накшталт Бразіліі і гэтак далей, вось, там цяпер геймпас каштуе столькі ж, колькі у нас. Гэта першае, а по-другое, по Ну, збегах пакуль яшчэ не каштуе, мне падаецца. Ну, яшчэ не каштуе, яны ўжо Яны рыхтуюць павышэнне, і пры гэтым яны рыхтуюць павышэнне па ўсіх рэгіёнах. Пры гэтым яны ахуелі. Так, і пры гэтым яны хутчэй за ўсё не будуць паведамляць цябе пра павышэнне, то бок яны у цябе просто зменіцца кошт геймпасу. Там умоўна зараз колькі ён каштуе? Ну, 11,99? Сколькі? 17, мне падаецца. 17, окей, то мне здаецца, он будзе каштаваць 27. Не, мне падаецца, 22, які Дайце 22. Ну слухай, гэта ўжо такі даволі адчувальны адчувальны кошт. І ці Вось. ёсць альтэрнатыва? Альтэрнатывы пакуль няма, пакуль. Ну, дзядзька, той же самы Spotify. Ну так. Ну, зноў такі, як мы і казалі, сервіс цябе падсаджвае на тое, што у яго вельмі зручна і ёсць усяго вельмі шмат, і ты да яго звыкаеш, і потым ты такі: «Ну, ведаеце, 22-25 еўра плаціць за сервіс у месяц ужо не так балюча, я ўжо Дзядзька, плачу». Давай, ну глядзі, сярэдні кошт гульні на дадзены момант, будем браць тыпу AAA проект, гэта 60 еўра. Так. Ну. Пакуль хутка будзе 100, хутчэй за ўсё, з ну, выйсцем GTA 5. 100 хадзілі GTA чуткі аб 6. тым, што GTA 6 будзе 100 каштаваць, але і то яны такі тыпу, Зноў што, блядь, такі, гэта чувак, GTA дохуя. 5, калі выходзіла, калі ўсе каштавалі па 49,90 гульні, она каштавала 70. Ну бо гэта, блядь, Зараз Rockstar. усе гульні каштуюць па 70. Дзядзька, гэта Rockstar. Ну, зноў такі, Rockstar задае планку, а далі за імі падцягваюцца ўсе. Ну так, але ж вон гэтыя Ubisoft подцянуліся, як её, з Dragon Age. Охуенно вам, блядь. Як там ён увогуле сябе адчувае? Ну, ой, Ubisoft, якія Ubisoft? BioWare. BioWare. Ну, у выніку, блядь, мінус палова штату или колькі там, 100 чалавек, менш за 100 чалавек. Як там справы з DLC по Dragon Age? Вау, так нечакана, такі добры клікбейт заставілі ў канцы. Хацелі раскрыць усё гэта ў DLC, дзякуй вялікі. Ну дык вось аб чым гэта я. Так, Rockstar задае тренды туды-сюды, ведро вады, але калі у тебя ёсць Game Pass за 20, условно 25 евро, і ты можаш амаль кожную гульню, якая будзе выходзіць новая, тыпу, пагуляць у яе. Калі што, пятая GTA ёсць у геймпасе ці ўжо няма? Не, уже няма, уже Уже выдалілі. А, ну была Але была даволі працяглы час, мне здаецца, Ну, так, усе, хто хацеў прайсці, усе прайшлі, да. Ну але добра, яна з'явілася праз Яна столькі 7 год год, таму блядь. выйшла, что мне здаецца, усе, хто хацеў прайсці GTA 5, ужо усе павінны былі яе Я прайсці. яе на сваём ноутбуке праходзіў. Я увогуле У ні 10 разу ў жыцці кадрах, не гуляў у гэта GTA пиздец. 5. Ай, ну. Ну, это Shame. просто не Shame. маё і Shame. Shame. Ну, я Shame. похую. Это тое ж самае, як з Red Dead Redemption 2, тыпу, усё яшчэ не Breath of the Wild. Это Жарт у Breath тым, of the што Wild, Breath of the ўсё Wild яшчэ. натхняўся. Так, Окей, давай гэта. Просто, ну вось я аб тым, што прышпіл тым, што замест таго, каб тыпу набываць гульню за поўны кошт, ты можаш зайсці і пагуляць у яе за 20 еўра. Яна табе наскучыла, ты яе выдаліў, взяў іншую гульню. Ну так, такі падыход да геймпасу нават за 20 еўра нармальны, таму можа і так. Галоўная навіна гэтага тыдня — гэта тое, што Kingdoms Come 2 Deliverance выйшла. Kingdoms Come Deliverance 2, пераблытаў. Вось, у сярэднім атрымала 89 балаў на OpenCritic. Хваляць свет, баявую сістэму, багі не хваляць, яны час ад часу застаюцца, але гульня, як кажуць, выйшла насамрэч рэальна добрай аптымізацыі. Калі што, яна запускаецца супакойна на відэакартах на там 7-8гадовай даўніны. Вось, продажы просто як гарачыя піражкі, лям за першыя суткі, один лям, каб ты разумеў. Вось, і гэта вельмі клёва, і мне здаецца, Дэніел Вавра зараз такі глядзіць на BioWare і пытае, тыпу: «Як справы, блядь?» Таму что, ну, тут трэба паказаць. Kingdom Come увогуле не гуляецца з ніякай павестачкай, тыпу тое, за што гульню у першую гульню крытыкавалі, у другой гульне зараз усе яе за гэта хваляць. То бок гэта гістарычная даставернасць, гэта реально добра прапрацаваная. Дзіўны, я памятаю, я бачу недзе казалі, што іншых можа з гэтым бляж чуваком, якім ты увесь час цягаешься ў першай Пан Рацак. Так, з Рацкам пашпехцца. А, сур'ёзна? Ну, мне падаецца, так, бо я Ну, бачу нейкае відэо. Слухай, што у гэтых людзей у 15 стагоддзі ў галаве? Ну, тыпу, магчыма, ўсё магчыма. Вось, усе ў максімальным захапленні. Я ўсё яшчэ не хачу аддаваць 70 еўра за яе, таму што я ведаю, што гэта гульня для мяне як праца: ты у яе заходзіш і ты вось, тыпу, пакутуеш. Бля, ну там кажуць, што ёсць вельмі дзіўныя моманты. У іх вельмі дзіўна пабудаваныя механікі. Напрыклад, выпадак, пра які я чуў: чувак прыводзіць іншага чувака, якога трэба, ну, тыпу, за краты пасадзіць. Ён яго прыводзіць у турму, ён яго аддае, яго хваляць, скончваецца квест, але ў турме табе нельга знаходзіцца і цябе саджаюць разам з гэтым чуваком. Вось, і ты такі: «Пу-пу-пу». Ці ёсць яшчэ адзін прышпіл: калі ты робіш скриншот, ну, тыпу, пераходзіш у фотарэжым, пасля скриншоту інжых кажа, тыпу, «Цудоўна атрымалася». Nice cock. Вось, а калі ты хочаш пайсці недзе па стэлсу і зрабіць фото, Так. Цябе спаліць. Так, цябе спаляць, бо інжык кажа: «Вельмі добра атрымалася», і ахарона такая: «Што?» І вось такія вось дзіўныя моманты, ты такі: «Бля». Ну так, я веру ў тое, што Kingdom Come гэта адзін з галоўных прэтэндэнтаў на гульню года будзе. І, як мінімум, ён патрапіць просто у гульні года і А я нават не памятаю, што яшчэ ў гэтым годзе павінна выйсці. Я таксама, честно кажучы. Avowed, Doom, яшчэ не памятаю што. Бля, выходзіць, на Xbox Direct показалі вельмі добрую, я, ну, мне спадабалася, як яна выглядае, JRPG, і вось я не памятаю яе назвы, але яна выглядае не так, як усе JRPG, якія былі до гэтага. Яна не выглядае як тая ж самая персона ці яшчэ нешта. Вось я зараз скажу табе назву яе, падаецца, а можа, і не скажу. Хутчэй за ўсё, Saintfall ці не Saintfall, ці Saintfall. Мне падаецца, там было нешта 33, бла-бла-бла, Expedition 33. Нават не чуў ніколі. Ну вось, можа, зайсці паглядзець, і яна выглядае вельмі прышпільна. Я вось зараз тут у чата GPT хочу спытаць, што увогуле выходзіць у 25 годзе. Ну глядзі, афіцыйна не перанесен Elder Scrolls 6. Вось, але хутчэй за ўсё ён перанесецца. Вось, напрыканцы года павінна выйсці GTA 6. Вось, таксама там можа яшчэ перанесціся. Вось, Fable 4, вось, Спорно. Афіцыйнай даты выпуску няма, але тыпу, таксама пакуль стаіць апошняя частка 25 -го года. Вось. Побач з Star GTA, Wars. Так? Star Wars Eclipse от Quantic Dream. Вось, то бок інтэрактыўнае кіно, якое можа выйти ў 25, хутчэй за ўсё, я пагуляю, і Avowed. Ухваляем. Вось, гэта тое, што адказаў чат GPT. Не ведаю. Просто Ідзіце паглядзіце відэа ў Рудзі, ён там выпускаў відэа, тыпу, пра гульні, якія выйдуць у 25 годзе. О, да, ці што там, спасылачку, спадзяюся, не забудем заставіць. Забудем. Цікава тое, што Вавра прыйшоў у адзін з падкастаў, вось, і ён сказаў вельмі прышпільную вещь пра тое, што у КЦД2 зараз столькі ж кат-сцэн, колькі і ў Death Stranding, але з бюджэтам у 5 разоў менш. Вось. Дарэчы, усе вельмі моцна хваляць графіку у КЦД2, як і ў свой момант у Death Stranding. Гэта ўсё, слухай, ну яны, канешне, зараз сябе адчуваюць пераможцамі. Ніхто не верыў у першы КЦД, яны пайшлі на кікстартер. Ну, гэта тое ж Потым іх- самае, што было з, а, не, добра, гэта не тое ж самае, што Ну, было з CD Projekt. Зусім не тое ж самае. Ну, апошняе, чаму, слухай, ну, з Phantom Liberty, мне падаецца, Ну слухай, так, яны але, ўсё ну, там выправілі. Яны не ў такім, канешне, кепскім стане выпускалі. Ну так. Нават першы КЦД ён не быў настолькі херовым стане, яго можна было нармальна прайсці ўсё яшчэ. Калі што, калі вы лічыце, што Кіберпанк гэта лагадром, Не, уже Не. давно не. Уже давно не, можете ісці, праходзіць, насалоджвацца гульнёй, гэта прышпіл 10 з 10, трэба перапрайсці. Вось, дарэчы, я магчыма, то тое, што я б хацеў паспрабаваць прайсці Кіберпанк зараз з Phantom Liberty. Я просто паглядзеў 10 разоў сюжэт ягоны і, тыпу, мне не зусім цікава. Але ты калісьці казаў, што нават калі ты ведаеш спойлеры ад гэтага, ад Кіберпанку, ўсё роўна гуляць прышпільна. Так. Ну, тады нормально. Я яго хочу зараз нанова прайсці. Вось. О, я, дарэчы, прыдумаў, як Бо я ж яго праходзіў на Series S, а сейчас на Series X. А, і значна Магчыма, ён будзе лепей? выглядаць прыгажэйшы, яшчэ прыгажэй, чым было. Добранька. Вось. То магчыма, бля, можа, нават сёння пагуляю. Не ведаю, што табе на гэта сказаць. Поспеху. Вось. Неяк так. Што яшчэ? Капком абвясціла свае новыя праекты. Гэта там Анімушу яны выпусцяць, Monster Hunter Wild яны выпусцяць, свае файтынгі таксама яны выпусцяць. Калі вы аматар Капкома, то, ну, наперад. Ну так, я просто калі дадаваў гэтую навіну у спіс таго, што мы абмяркоўваем, я спадзяваўся на тое, што ты ж, здаецца, праходзіў гэтае. А я праходзіў Monster? Monster Hunter World. Ну так, і я, канешне, такі тыпу: ну, можа, нешта скажа, можа, нешта не, Ай, але слухай, ну, Monster Hunter, выходишь на паляванне, палюеш на монстр. Кожны выхад — гэта нейкая такая новая сітуацыя, бо ты не Маленькая ведаеш. экспедыцыя. Так, гэта кожны раз нешта по-новаму, але за 20 гадзін, якія я нагуляў, я не змог асвоіць сваю зброю до конца. Была такая ММО гульня Dauntless, якая у Гэта ж свой момант цалкам бесплатны Monster Hunter, ну, тыпу, Так, яна пародыя. вельмі моцна хайпавала ў пэўны момант, а потым вось зараз яны звальняюць распрацоўшчыкаў і іх усё кепска. Таму не ведаю, калі вы гулялі ў Dauntless, можете зайсці паглядзець, наколькі там херово, і адпісацца после этого. Ну, у плане Вось так. нам, што не трэба спампоўваць Dauntless. Вось ты ад нас. Вось ты кажаш, што хочацца, каб зноў нейкая гульня захапіла, а я вось хацеў бы, каб мяне захапіла нейкая ММО гульня. Ну, вось нешта вось такое. World of Warcraft. Не, гэта ўжо настолькі 10 разоў закрытая для мяне кніга, што ніяк не хочацца. Ну, слухай, дядька, апошняя моя ММО гульня, якую я гуляў, гэта была Throne and Liberty. І ў выніку ты з яе сышоў праз месяц. У выніку я з яе сышоў праз месяц, мне падаецца, нават хутчэй, бо, ну, гэтая дроч мяне просто. Я яе спампаваў і такі: а гэта типічная карэйская грындзелка. Ну так гэта Вось трэцяя ліга, лінейка. Ну вось таму я, канешне, гэта Я, я тыпу, літаральна трэцяя лінейка, блин. Просто у лінейку другую было реально прышпільна гуляць, як і ў World of Warcraft, дарэчы, таму што у цябе там заўжды была свая тусоўка, цябе сябры, Ой, ну ты ж калі аднакласнікі пачынаў, гулялі ты ў ж гэта. быў адзін. Ва што? Ну, тыпу, у World of Warcraft вось, ты пачынаў Нет, я не гуляць. быў адзін. У мяне чувак з майго двара, двое чувакоў з майго двара гралі. Ну бач, а я пачынаў адзін. Ну і у выніку ты знайшоў там сабе тусоўку нейкую? Не. Не, ты адзін гуляў увесь час, цябе не было ні гільды, нічога? Не. Як ты вытрымаў? Я просто не, мне без гэтага ММО для мяне не маюць сэнсу. Не ведаю, мне нормально, нармалёва было. Ну добра, давай вось прадапошняя навіна пра нашего гульнявага блоку. Гэта Nintendo упершыню, здаецца, у жыцці прайграла суд за Супер Марыо. Вось зараз Супер Марыо — гэта не толькі Супер Марыо вадаправодчык, а яшчэ і супермаркет у Коста-Рыцы. Вось бренд захаваў усё сваё, даказаўшы, што ён не названы у гонару кіраўніка Марыо. Так. Вось. Супер, бо гэта супермаркет, а Марыо — гэта ўладальнік крамы. Так, вось таму верым у іх. Вось хоць нехта нагнуў Nintendo, але про гэтую навіну забылі на вопросам. наступны дзень. Так, таму божухна, гэта яны знайшлі, блядь, маленькі супермаркет у Коста-Рыцы, даебались Так, для чалавека, дзядзька, якога сапраўды ну. заклічуць Марыо. Но гэта ж не ў гэтым праблема. Праблема ў тым, што яны запатэнтавалі, як я разумею. Ну і яны назву зарэгістравалі бренд. Вось, але гэты бренд неразрыўна сувязаны з тым, як Супер Марыо выглядае. Не. Вось бляха, цікава, а вось можа, кіраўнік гэтага супермаркета, ён, ведаеш, сапраўды такі нізенькі, у смешнай шапцы і з вусамі? Бля, у мяне на працы такі працуе. Марыо. Я яго называю Марыю. Карацей, што яшчэ здарылася? Цяпер вы можете зайсці ў Baldur's Gate, убіць Belarusian language, Belarusian language, можете убить Belarusian language. Вось, і. Вось, і прама унутры гульні, але выключна на ПК, спампаваць мод на беларускую мову у Baldur's Gate 3. Так. Калі вы яшчэ не гулялі ў Baldur's Gate 3, бля, ідзіце гуляйце. Ну, гэта 10 з 10 у мяне кожна. Гульня году. Гульня году. Дарэчы, мне кожная гульня, про якую я сёння кажу, гэта у мяне 10. Не, ну слухай, для мяне яны сапраўды 10 10: што Disco Elysium, что Baldur's Gate, что Dragon's Dogma другая, что Кіберпанк, что RDR. Гэта цуд. Гэта, ну, я просто у ахеры ад таго, што дзеці зараз, ну, пачынаюць свой гульнявы шлях з такіх праектаў. Ну, так. Тыпу, у мяне праекты быў першы, дзе трэба там авец ебаць. Ну, ты памятаеш гэтую? Sheep. Так. Я памятаю. Не, у нас Охуенная просто во гульня была. дворе было шмат овец. Да, бля. Вось, ёсць шансы, што пераклад патрапіць не толькі на ПК, але яшчэ і на кансолі. Там трэба Так, але дзеля гэтага вам трэба пайсці падпісаць петыцыю. Да, прагаласаваць за гэта, і тады сапраўды на мод. Да, і, наколькі я памятаю, нават апошні патч перакладзены на беларускую мову. Ну слухай, праблема ў тым, што гэты патч, ён жа выйшаў літаральна на днях. Вось, і ці паспеў наш Трасянкус яго перакласці, трэба будзе ў яго спытаць. Ну добра. Прям зараз. Добра, не. Вось там, ось я заходжу, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Чаму вы не? А, ой, я не туды зайшоў. Спасылка на мадыфікацыю. Так, калі я там не ўбачу больш за тры каментары. Пам-пам-пам, опісання. Ага, чатыры каментары. Цудоўна. Карацей, ідзіце, подписывайтеся, і нават калі вы не гуляеце, просто ідзіце подпишите, вам что, цяжка, блин? Вось, для тут добрай яшчэ справы, чаму бы і не. Так, каментары такія прышпільныя. Той другі з ПГ напісаў: «Вінкі, спіш?» Потым напісаў дакладна не Вадзім: «Ніколі не чуў пра гэтую гульню, даведаўся пра яе пра што?» А, блядь, гэта ў мяне перакладчык спрацаваў, я не разумеў. Карацей, ніколі не чуў пра гэтую гульню, даведаўся пра яе выключна дзякуючы перакладу на беларускую мову. Вяліку дзякую аўтару, спадзяюся, што ў яго ўсё добра. Хай у яго будзе ўсё добра». Вось які прыемны Які каментарый. мілы каментар, сапраўды. Заставіў дакладна не Вадзім. Вось, а потым карыстальнік гэта не Віталі дадаў: «Конечно, ошибок достаточно, хотя бы не позорили родной язык. Я всю жизнь разговариваю на белорусском языке, но такое впервые вижу. Ну ты говноед, дакладна не Віталь». Вось. Мне нахуй нечага дадаць, няхай струкі смокчуць, і ўсё, блядь. Бля, пиздец, ніхто не выкупае гэтай хуйні ці што? Ну ты сур'ёзна? Не. Першы каментар ад карыстальніка той другі з ПГ. Ну. Другі каментар ад карыстальніка дакладна не Вадзім. А, боже. Трэці каментар ад карыстальніка гэта не Віталь. Боже. Я Я просто неяк пасярод нават ночы сядзеў і тры аккаунты. Я нават імёны не гэта не заўважыў, калі ты называў. Добра. Ну вось. З гульнямі крыху скончылі, таму давай крышачку пра кіно і серыялы. Па-першае, мы на тым выпуску размаўлялі пра тое, што перазапускаюць «Факультэт». Вось зараз з'явілася навіна пра тое, што Хулу рыхтуе новую «Бафі». Калі вы памятаеце, «Бафі» — гэта секс-сімвал пачатку 2000-х, гэта быў серыял пра вампіраў. Вось, у праекце удзельнічае Сара Мішель, гэта Сара Мішель Гелар. Вось, гэта тая Як самая еўра? «Бафі». Что? Вось, але яна будзе без свайго напарніка, я не памятаю, як яго клікалі. Вось, ён не глядзеў. Что? Я ніколі не глядзеў. Ты ніколі не глядзеў «Бафі»? Божухна, у «Бафі» самы ахуенны ост, ну, тыпу саундтрек, які толькі існуе зараз. Самы ахуенны ост, які існуе, гэта «Хелсінг». Но я слышу нихуя. Не слышишь? Не. А, ну тады хер. Думаю, гэта дадаць. Ну, короче, ост «Бафі» мяне прымушаў гэта глядзець серыі «Бафі», потому что ост быў спачатку і напрыканцы, калі тытры показывалі. Нічога не хочу сказаць у гэтым плане, я свае спадзяванні на Хулу ніякі спадзяваннях у іх не ўкладаю, тому что. Рэзапуск Бафі. Па-першае, серыял, канешне, культавы, але не настолькі, каб я па ім сумаваў і глядзеў яго нанова перад тым, каб паглядзець працяг. Ну, я нешта гляджу, но гэта тыпу typical серыял 96-го. Ну так, он, ну, бля, чувак, гэта адзін з таких вось першых моладзевых серыялаў, вось накшталт, ну, гэта не было як, гэта не было як Супернатурал, гэта было хутчэй як Супергей. Не, гэта вось хутчэй як, божухна, як які-небудзь Уэнсдэй успрымаўся. То бок это не успрымалася як нешта страшнае ці крыповае, гэта было вось нешта такое, што можна было заліпнуць. Таму Бафі, ну, як бы і няхай. Гэта не нешта было кшталту гэтых чарадзеек? Не, это ўсё ж таки гэта не было настолькі арыентавана на дзіцячую аўдыторыю, гэта было арыентавана хутчэй. Які момант чарадзейкі, блядь, на дзіцячую аўдыторыю тебе арыентавана? Ты маеш на ўвазе чарадзейкі, які Witch? Я не пра мультфільм. Я пра трох сестёр гэтых. Я не ведаю, пра што ты кажаш. Да ты, да як так? Блядь, чаму Witch? Карацей, хто памятае серыал пра трох сестёр, якія ўвесь час, блядь, то паміралі, то не паміралі, у іх яшчэ ім анёл дапамагаў, і адна з іх з ім муціла? Я ўвогуле ўпершыню чую тут. Ай, ну, ты ведаеш, ты, я ўпэўнены. Дзённік вампіра? Не. Волчонок. Не, я ніколі нават у жыцці не глядзеў і не вельмі там. Я не то не глядзеў. Пры мне адзін раз глядзелі вось якраз такі дзённікі вампіраў, я паглядзеў. Я думаю, бля, колькі на іх весці буду. Першую серыю ці нешта накшталт таго, я такі: бля, і ўсё, нахер не трэба. Я хочу смоктать стру. Ну так. Фін Вулхард хоча сыграць Кратаса. Гэта, што памятаеце, вось ты самы галоўны актор са Stranger Things, які муціў з Eleven, вось, і ён хоча згуляць Кратаса, вось таго самага намацаванага чувака. Вось чувак просто не разумее, колькі яму прыйдзецца курсіць для ролі. Ну а Крысціан Бейл же змог, ён і для Бэтмана набраў, а потым ён для рок-н-рольшчыка скінуў. Таму я не кажу, што гэта цалкам немагчыма, я кажу, Не, што просто чувак не Крысціан разумее, Бейл, ну- колькі яму прыйдзецца курсіць. А і Крысціан Бейл, ну, ёбнуты так крышачку, сапраўды у мужика там не нешта, ну, тыпу, там же у яго сістэма Станіслаўскага і гэтак далее, і гэтак Ну, далее. слухай, ну, у Крысціна Бейла, мне падаецца, у яго дысцыпліна пиздец просто на ўзроўні. Вось, бо я калі глядзеў «Амерыканскага вандала», ці як ён называется, мне падаецца, «Амерыканскі вандал», гэты адтуль яшчэ мемныя моманты. Да что ты, блядь, звычайна. это такое несешь? Это не «Американский вандал», это банды Нью-Йорка. Якія «Банды Нью-Йорка»? Блядь, я уже не памятаю. А «Амерыканскі псіхапат». А, «Американский психопат», так. Вось я калі яго глядзеў, такі: бля, мужик, у тебя форму, конечно, идёт. Ну так. Вось. То з банд А. Нью-Йорка просто іншы мем з ім ёсць. Можа, это не Крыстиан Бейл? Не ведаю, у мяне такі бандох. Так, я не памыліўся. Там есть Крысціан Бейл, яго няма у составе. Бля, адкуль гэты мем «Да что ты такое несешь»? Гэта нешта з фільма Тарантіна вроде як. «Банды Нью-Йорка», да, всё верно, я загуглю. Ну, короче, просто чувак, мне здаецца, не разумее, з чым яму прыйдзецца сутолкнуцца, і калі он ему прыйдзецца, то магчыма. А, дядька, ёсць CGI, ну. Есть CGI, па-першае, а па-другое, слухай, ну, мы ж не ведаем, якая у яго самадысцыпліна. Можа, ён сапраўды таксама такі ж ёбнуты. Ты не можаш гэтага ведаць. Я не магу гэтага ведаць, але мне падаецца, што гэтыя ўсе моладзевыя акторы, яны ж прям такія пуські-пуські. Пуські-пуські. Ну, ты Магчыма. зразумеў, ну. Яны Галоўны срач гэтага тыдня ўсё ж такі забрала не гэтая навіна, забраў Марвел, які паказаў тызер фантастычнай чацвёркі. Вось фільм выйдзе ў ліпені 25. Галоўныя ролі граюць Педро Паскаль, куды ж у 25 годзе без Педро, яго? Педро, Педро. Так, Ванесса Кірбі, Джо Куін і Эба Мос Бакрах. Слухай. Дарэчы, вось акторскі состав вельмі добры. Я нічога не Мне кажу, слухай, я спадабалася. з задавальненнем наверх яшчэ «Фантастычную чацвёрку» пагляджу. Мне вельмі падабаліся «Фантастычная чацвёрка», гэта коміксы, якія я чытаў і не пакутаваў ад гэтага. Гэта мультсерыялы, якія глядзеў у дзяцінстве з велічэзным задавальненнем. Вось, і І не пакутаваў ад гэтага. Что? І не пакутаваў ад гэтага. Так, вось, і зараз яны выпускаюць фільм, і іх ужо абвінавацілі, што для постэраў яны выкарыстоўвалі ШІ. Вось, і я сапраўды, калі пісаў гэтую навіну і посціў першы гікаўскі, там сапраўды вось типикал артэфакты і ШІ гэць. Вось, фішку ў тым, што яны генеравалі, ведаеш, тыпу галоўныя аб'екты, а потом их змяшчалі і оставлялі як маленькія аб'екты. Але калі прыглядзецца, там вельмі шмат мелкіх артэфактаў, асабліва калі там паглядзець на машины, паглядзець на людзей ззаду. Ну, тыпу, вось там, напрыклад, у іх ёсць постер пры ланче, дзе дзеці маленькія. Вось, і там можна на заднім плане паглядзець, у блюры, у расфокусе знаходзяцца дзве жанчыны, у адной з іх няма носу. Ну вось, я на дадзены момант гляжу на постер, і я просто, ну, я не заўважыў спачатку, але вось я толькі яго адчыніў, і тут две жанчыны с одинаковыми лицами. Ну так, тут час ад часу вельмі шмат усяго. Вось, напрыклад, калі прыглядзецца, вось адкрый постер, дзе вельмі шмат людзей здымаюць на камеры. Ну так, вось я пра гэты постер кажу, бо вось бачыш, там, дзе камера, справа жанчына у акулярах. Так. Зараз крыху вышэй і лева гэта яна ж. А, дакладна, рэальна, ну, яна ж. Вось прям под рукой. Да, дакладна. І калі ты ззадзі там паглядзіш, там таксама. Там нешта ўвогуле адбываецца ў людзей з рукамі дзіўнае. Вось, таму так, штучны інтэлект выкарыстоўвалі. Вось, кепска гэта ці не кепска гэта, я сказаць не магу, таму што, ну, для мяне, я нічога Блядь, ну гэта ж, ну, не бачу. Ну, блядь, ну, дядька, у тебе выходзіць фільм, на якім ты хочаш забраць касу, і пры гэтым ты не можаш патраціцца, блядь, на нармальных. Ну, тыпу, тут справа ў тым, што дызайнер, які рабіў гэты баннер, ён мог гэта прыбраць, ён мог просто гэта ўсё пазамяняць, і нічога не было б заўважна. Вось, вот праблема Марвела ў тым, што яны, тыпу, нават, хутчэй за ўсё, калі ім прыслалі рабілі. Да, заходнікі гэтага постера, яны нават не паглядзелі на тое, што увогуле там у іх адбываюцца. Ну, бля, ну вось, что у вас вось адзін з галоўных кадраў, дзе вось людзі А чаму азіятка з глазамі заплюшчанымі? Вось, ну добра, ці яны не заплюшчаны? Ну, тут Ну, яна азіятка. Кароч, вось, з Блядь, тым, што тры постер пальцы у чувака, тры. З тым, што постер зроблены на отъебись, я згодзен. Постэры усе, тыпу, на кожным з іх бачна гэтая херня. Две аднолькавыя жанчыны. Пиздец. Да і хер з ім, божа. Але пры гэтым сам трэйлер выглядае прышпільна. Так, «Фантастычную Сеттинг чацвёрку» прышпільны. чакаю, Педра Паскаля чакаем у галоўнай ролі і У першым гікаўскім. Усё вось гэта. Таму неяк вось так. Жесть, конечно. А я і яшчэ мы казалі ў участке для Патреона, Пол Атрейдес хоча сыграць Думгая. Дзеці звар'яцілі. Калі хотите, то там снизу спасылочка, заносите грошики, элітарная суполачка, элітарная Да, частка у нас нават подкаста. один подписчик з'явіўся пасля апошняга выпуску. Вісгара. Давай не, нормально запишем, потому что обрываться вельмі моцна будем. Ай, дзякуй, што паглядзелі наш выпуск. Мне просто сказали, что я у мінулы раз, блять, я зламаў крепеж, что я ў мінулы раз захерачыў Развітанне. Развітанне, так. Мгм. Вось таму у гэты раз я зраблю тое ж самае. Усім пока.